26 кастрычніка 1941 пад Мцэнскам, Арлоўская вобласць, адбылася легендарная танкавая бітва. Чацвёртая танкавая брыгада палкоўніка Міхаіла Катукова, нягледзячы на значную перавагу саперніка, разбіла чацвёртую танкавую дывізію другой танкавай групы Гейнца Гудэрыяна. 3 кастрычніка чацвёртая брыгада прыбыла да Мцэнска для далейшай абароны Арла. Усяго у Катукова было 46 танкаў, тэхніка прыбывала на цягніку часткамі. Першыя некалькі танкаў адправіліся на разведку ў Арол. 6 Т-34 і 2 КВ з разведкі не вярнуліся. Ноччу савецкія танкісты ўзялі рэванш. Знішчылі 14 нямецкіх танкаў і 5 машын з пяхотай. 4 кастрычніка раніцай у Арол прыбыў Катукоў з асноўнай часткай брыгады. Стала зразумела, немцы былі ў горадзе, але тактыка танкавых засад працавала. Брыгадзе паставілі новую задачу: немцаў у Мцэнск пусціць нельга. Танкі занялі абарону на рацэ Оптуха за 5 кіламетраў ад Арла. 5 кастрычніка камандзір чацвёртай танкавай дывізіі фон Лангерман адправіў танкі на Мцэнск па шашы. Яго разведчыкі выявілі пяхотны батальён рускіх, які акапаўся на беразе. Пяхота правяла разведку боем, знайшла сістэму абароны, яе пачалі бамбіць. Потым фон Лангерман кінуў у бой 40 танкаў і пяхоту. Немцы сходу занялі лжывыя пазіцыі, потым уварваліся на сапраўдныя. Катукоў даў сігнал танкам брыгады у бой. Менавіта гэты бой некаторыя нямецкія генералы вызначалі потым як паваротны момант у тактыцы танкавых войскаў. Танкісты Катукова працавалі групамі, канцэнтравалі агонь на адной цэлі. Нямецкія танкі загараліся адзін за адным. Яны былі не гатовыя да танкавых дуэляў. Адна з лепшых танкавых дывізій вермахта імкліва адступіла, кінула 18 згарэлых танкаў. Увечары брыгада Катукова спынілася ля сяла Першы Воін. Новая пазіцыя на вышыні адкрывала добры агляд на поўдзень, адкуль ішлі немцы, а хмызнякі і дрэвы дазвалялі замаскіраваць нашы танкі. Раніцай 6 кастрычніка з боку Арла зноў пайшлі нямецкія калоны. Яны заўважылі пяхотны батальён на вышыні, атакавалі яго. Варожыя танкі амаль падняліся, калі Катукоў кінуў на дапамогу пяхоце чатыры Т-34 пад камандаваннем старшага лейтэнанта Дмітрыя Лаўрыненкі. Яго група ударыла ў фланг перадавой групе нямецкіх танкаў, перш чым тыя апамяталіся і развярнуліся, Т-34 схаваліся ў яры, а праз некалькі хвілін з'явіліся лявей з-за пагорка, зайшлі немцам у тыл, зноў ударылі з фланга. Чацвёртая дывізія вермахта страціла за некалькі хвілін 15 танкаў. Усяго ж пад Мцэнскам немцы не далічыліся 133 бронемашын і паловы палка пяхоты. Танкавая дывізія была фактычна знішчана. Гудэрыян у мемуарах быў лаканічны. На поўдзень ад Мцэнска чацвёртую танкавую дывізію атакавалі рускія танкі, ёй давялося перажыць цяжкі момант. Упершыню выявілася ў рэзкай форме перавага рускіх танкаў Т-34. Дывізія панесла значныя страты, намечанае хуткае наступленне на Тулу давялося адкласці.